Ох, і праедземся мы сёння па ўсёй беларускай прамысловасці. Адгадайце, які айчынны завод робіць сякеры, а на лета будзе рабіць рапсавы алей і збалансаваны корм для жывёлы? Адказ – Менскі трактарны, які дыктатар называе брэндам, тварам нашай краіны. Зарабляць на беларускіх трактарах у прадпрыемства атрымліваецца кепска. Магчыма, уратуе найноўшая распрацоўка нашых інжынераў-канструктараў – трактар «Беларусь 3523И». Гэта беспілотнік, які прадстаўнікі фірмы дэманструюць на выставах. Але каб працаваў у полі, яшчэ трэба дапрацаваць. Праслухоўваючы размовы чыноўнікаў, атрыманыя ад кіберпартызанаў, мы знайшлі цікавыя факты і пра той беспілотнік, і пра іншыя аспекты працы МТЗ агулам. Юлія Цяльпук працягне. 1 чэрвеня 2021 года у поле вывели макетны ўзор беспілотнага трактара «Беларусь 3523И». Араў ён хаатычна, але патрабаванні да яго тады былі базавыя. Чуем ад начальніка ўправлення канструктарска-эксперыментальных работаў нумар 1 на МТЗ Юрія Козлоўскага, які размаўляў з калегам. Беспилотник показали, уже в пятницу надо АГ показывать. Все на ушах стоят. Понятно. То есть вы сделали беспилотный трактор, который сам сеет, сам пашет, сам убирает. Да. Еле ездит, но еще неизвестно, как он там ездит. Я понял. Ну, хоть эти столбы не рубят. Маразм полный. Шлях ад поўнага маразму да прататыпу, значыць, ужо уцямнага агрэгата, заняў у Менскага трактарнага заводу 3 гады. Сёлета ў красавіку трактар выпрабоўвалі. Акадэмія навук распрацоўвае праграмнае забеспячэнне, каб ён распазнаваў перашкоды на сваім шляху і асабліва людзей. Серыйную вытворчасць плануюць пачаць праз 3 гады. Калі ўдасца, будзе крок у будучыню, лічыць прэзідэнт Украінскай аграрнай канфедэрацыі. Как раз акцентируем внимание на так званых беспилотниках или роботизированной технике. Мы ее уже используем примерно где-то с 2010 года. У нас даже комбайны были и есть роботизированные, которые лучше показывают результаты работы, чем традиционная техника. Леонид Казаченко адзначае, што сучасныя беспілотнікі здольныя распазнаваць пустазелле ў полі, ступень вільготнасці ўраджаю, весці аналітыку і статыстыку, тэлефанаваць начальству. Калі параўнаць з традыцыйнай кіраванай тэхнікай, качество отличное, а выработка в течение 24 часов в 2,5-3 раза больше зависит все-таки от качества, от того оборудования, которое применяется. Имеет место и в сельском хозяйстве. Гаворка пра амерыканскія і японскія тэхналогіі, да якіх Нацыянальнай акадэміі навук далёка. Сёння МТЗ застаецца на ўзроўні змагання за наладжанне вытворчасці дэталяў і вузлоў для традыцыйных трактароў. Залежыць ад кітайскіх комплектаў. Будете ходить низшими. Потому что конкуренция по вашей продукции колоссальная. Вы это знаете. Юрий Козлоўскі узначальваў канструктарска-эксперыментальнае ўпраўленне, што займалася рэалізацыяй дыктатарскіх ідэяў насуперак санкцыям і тэхналагічным абмежаванням. Мы не пытаемся, нам дают поручения, чтобы мы пытались. Рабіць трактары даводзілася з праблемных частак. У нас проблема по тормозам. Тормоза с завидной стабильностью клинит. Каких тракторов? Обыкновенных каких. Вот 12-21 чаще, 82-ка реже. Вот что можно в наших тормозах отрегулировать? Что он или выше, или ниже? Так называемую величину свободного хода, правильно? Больше там ни хера не отрегулируешь. А на заклинение тормозов это нисколько не влияет. У далейшай размове Александр Багдусевич прызнае, што ёсць магчымасць ставіць іншыя мокрыя тармазы. Дык чаму б не выключыць з дакументацыі горшыя дэталі? Потому что производство не может сделать. А что вас это колышет? Не, ну я ж тоже хочу хлебушек с маслицем кушать. А так буду голый хлеб или сухари кушать. Таму пакупнікі нават некалькі разоў на год рамантуюць тармазную сістэму. Каждый раз их разбираешь, да? Все знают, какие хорошие тормоза для МТЗ. На одну праблему наслойваюцца іншыя у тым жа месяцы. Псуюцца сэнсары ад лінтары, на трактарах стаіць несертыфікаванае гомельскае шкло. А ты что, в натуре дал Звереву разрешение сверлить проставку эту на спарке и стягивать МКДором? Ну, наверное, да. Зашибись. Ну, а как выдернуть колесо? А ты знаешь, что это проблема на всех тракторах?
Ну, уже сейчас знаю, ну, до этого не знал. По передним колесам нет такой хуйни? Тоже Ну, есть, по наверное, передним есть тоже. да? Ну, когда ты от этого дилера избавишься? А? Или он такой, Никогда. блядь, Он один единственный в этой области. Остальные все организации загублены. Калі выбару няма, а план вытворчасці і збыту высокі, даводзіцца працаваць з тым, што ёсць. Нават у пуцінскай Расіі сітуацыя лепшая вынікае са словаў кіраўніка таварыства «Велтехнік», які наведаў расійскую профільную выставу. Впечатлен был по выставке, как бы, и так вот интересно было. То есть ковыряются, то есть вот делают. У нас как-то так все традиционно, да, то есть 3 изготовителя и все, а там как-то вот я тебе скажу, что приходила куча народу, а мы делаем это, а мы делаем это, а мы делаем то. Боже. Валера, там частнику дают развернуться, у нас же ж нет. Ну да. У нас зажимают и все. Поэтому у нас, как ты говоришь, традиционно. Вот единственная моя просьба и мое жестокое требование, пока я президент, к вам, ко всем, особенно в промышленности, надо качество. Запатрабаваць якасць куды прасцей, чымся зрабіць, не кажучы ўжо пра продаж. У верасні на складах стаяла 6,5 тысяч трактароў. Гэта летні аб'ём 2-месячнай вытворчасці. Стаўка заводу на новыя энерганасычаныя трактары, што, маўляў, будуць на расхват. Каб рабіць больш такіх агрэгатаў, запланавалі мадэрнізацыю прадпрыемства коштам 9 мільёнаў еўра. Юлія Цельпук, Белсат.